69-гадовы кіраўнік мексіканскага наркакартэлю Немесіо Асагьера, больш вядомы як Эль Менчо, загінуў падчас спецаперацыі ў горадзе Ітапальпа. Картэль «Новае пакаленне Халіска», якім кіраваў былы паліцэйскі Эль Менчо, лічыўся самым буйным у Мексіцы. Ён паўстаў у 2010 годзе і з цягам часу распаўсюдзіў свой уплыў на ўсю краіну. Картэль займаўся кантрабандай какаіну, метамфетаміну і фентанілу ў ЗША. Менавіта таму ў ЗША і абвясцілі ўзнагароду – $15 мільёнаў за любую інфармацыю пра лакацыю Эль Менчо. І ўрэшце рэшт падзяліліся з мексіканскімі ўладамі сакрэтнай інфармацыяй. Пасля забойства лідара картэлю ягоныя баевікі пачалі учыняць беспарадкі па ўсёй Мексіцы. Яны падпальваюць аўтамабілі і аўтобусы, крамы і банкі, перакрываюць дарогі і атакуюць паліцыянтаў. На сувязі кандыдат гістарычных навук, эксперт у нееўрапейскіх цывілізацыях Евген Красулін. Спадар Евген, добрый вечар, дзякуем, што знайшлі час і далучыліся да вечаровай студыі Белсат. Добрый вечер. Вечер добрый. Так, пачнем з Мексікі. Пад кантролем ці пры падтрыманні выведкі ЗША, ці пад ціскам ЗША ўсё ж такі, спадар Евгенія, улады Мексікі распачалі гэтую вайну з наркакартэлямі, як вы лічыце? Я думаю, тут получилось ўсё адразу. Нельга казаць, што мексіканскі федэральны ўрад вось так спакойна сидзеў, назіраў за дзейнасцю наркакартэляў, тым больш, што вось гэты наркакартэль з Халіска, главу якога забілі учора, ён якраз праславіўся сваёй жорсткасцю і, уласна кажучы, сваім вельмі кепскім стаўленнем да чалавечага жыцця. Зноўку, калі мы прыгадаем нядаўнія падзеі, якія ў тым ліку і на вашым канале абмяркоўваліся, гэта лістапад мінулага году, калі ў Мексіцы праходзілі гэтак званыя пратэсты пакалення Z, яны былі выкліканы якраз дзейнасцю наркамафіі, якая забіла мэра аднаго з гарадоў у штаце Мічаакан, і гэта прывяло да масавых пратэстаў. Так што, акрамя ўраду Злучаных Штатаў Амерыкі і адміністрацыі Трампа, у мексіканскага ўраду ёсць шмат такіх матывуючых фактараў да гэтай барацьбы. Але зноўку не варта забывацца і на тое, што пасля захопу Мадуры 3 студзеня бягучага году Трамп так недвухсэнсоўна нагадаў пані Шэйнбаум, прэзідэнтцы Мексіцы, што варта звярнуць больш такую пільную ўвагу на барацьбу з наркатрафікам, а іначай будуць задзейснены амерыканскія сілы. Дарэчы, цяпер, скажем так, у мексіканскіх медыа даволі востра стаіць пытанне, хто атрымае $15 мільёнаў абяцанай узнагароды. А як гэтае забойства ўвогуле змяняе сітуацыю з наркакартэлямі ў Мексіцы? Ці ўсё будзе ісці зараз па накатанай, і ўлады будуць пры падтрыманні ЗША змагацца і забіваць гэтых злачынцаў? Ці ўсё скончыцца вось нейкім, можа быць, нечаканым сцэнаром, як мы бачым зараз на вуліцах ідуць сутычкі? Скажем так, канечне, смерць Эль Менчо – гэта даволі моцны удар па картэлю, бо гэты картэль вось з 2009 года, як ён выйшаў, скажем так, на вялікую дарогу наркатрафіку, ён дэманстраваў вельмі агрэсіўныя паводзіны увогуле ў Мексіцы, змагаючыся з іншымі картэлямі. Уласна, ён і выйшаў, скажем так, на публіку праз забойства 3 чалавек з канкуруючага картэлю. І з таго часу ён правёў даволі моцную экспансію па тэрыторыі Мексікі. Ён дзейнічае на тэрыторыі большасці мексіканскіх штатаў, 21 штат яны ахопліваюць гэты картэль. Вось, і цяпер зразумела, што з боку іншых картэляў узнікнуць непазбежныя пытанні і прэтэнзіі. Адзінае, што некаторыя іншыя картэлі, вось Сінаола, напрыклад, картэль, таксама магутны, больш старэйшы за Халіска, ён заняты ўнутранай барацьбой больш. Ён можа не ўдзельнічаць у пераразмеркаванні гэтай спадчыны. Тут ёсць яшчэ такая праблема, што у Эль Менчо няма спадкаемцы, наўпростага. Ягоны сын Эль Менчито зараз топча зону ў амерыканскай турме. І будзе таптаць яшчэ доўга гэтую зону. Таму вось тут праблема, а хто зойме ягонае месца, і ці ўвогуле знойдзецца такі чалавек, які
зойме месца кіраўніка гэтага картэлю. Калі не знойдецца, тады картэль, ну, скажем так, тое, што застанецца ад картэлю, будзе чакаць ну, такі перыяд пертурбацыяў, зноўку барацьбы за ўладу, падзелу тэрыторыі паміж вось гэтымі, скажем, арганізацыямі, спадкаемцамі Халіска. І гэта, у прынцыпе, канешне, аслабіць пазіцыі і картэлю, і таго, што ад яго застанецца, і ўвогуле наркабізнесу ў Мексіцы. Іншая справа, ці здолеюць гэтым скарыстацца, бо як бы нам не мроілася, барацьба з наркабізнесам – гэта тая справа, якая не мае простых рашэнняў. Тут усё досыць складана, тут усё залежыць ад шмат якіх фактараў, і у тым ліку ад фактару прыняцця тых ці іншых метадаў. Вось як гэта было падчас мінулай хвалі барацьбы з наркабізнесам, канец 80-х, пачатак 90-х, калі рабілі стаўку на сілу. Вось тады фізычна вынішчалі наркатрафікантаў, наркабаронаў, лабараторыі і так далей. Цяпер, вось бачым, таксама гэта робяць, але, як паказвае практыка, гэта не надта эфектыўны спосаб. Гэта так, гэта можа аслабіць. Гэта можа на некаторы час скараціць вось гэтую дзейнасць, у тым ліку і плыню наркотыкаў у тыя ж Злучаныя Штаты Амерыкі, але гэта не падарве ўвесь бізнес, саму, скажем так, ідэю бізнесу, якая трымаецца на наступных слупах, ну, на, скажем так, двух асноўных слупах. Першае – гэта нелегальнасць, як тое не дзіўна. І другое – гэта беднасць мясцовага насельніцтва. Нелегальнасць, яна робіць і так высокія прыбыткі звышвысокімі. Вось паспрабуй яшчэ больш жорсткія меры увесці супраць наркагандляроў, гэта вынікам гэтага будзе адзінае што падвышэнне цэнаў на наркотыкі. Такое таксама ўжо праходзілі. А калі, скажем так, вось разграміць наркакартэлі, попыт застаецца. Як і застаецца беднасць мясцовага насельніцтва. Вось дзейнасць картэлю Халіска прыносіла штогод толькі на какаіне і метамфетамінах, без гераіну, без уліку гераіну, кшталту 12-13 мільярдаў даляраў. Каласальная сума, асабліва для насельніцтва Мексікі. І вось тут задача галоўная утварыць штосьці кшталту сярэдняй клясы, якая будзе апірышчам дзяржавы у барацьбе з наркакартэлямі. Вось як гэта адбылося ў лістападзе мінулага году, калі проста насельніцтва гарадоў Мексікі паднялася на барацьбу, на пратэсты супраць вось гэта засілля наркамафіі. Ну, зноўку, як гэтага дамагчыся, пытанне вельмі складанае, і тут трэба будзе прымаць непростыя рашэнні, у тым ліку і не надта папулярныя рашэнні федэральнаму ўраду. Мексіканскаму маю на ўвазе. Ну, вось цікавае ўдакладненне. Спадару Евгенія, яшчэ адно пытанне вось па тэме Мексікі. Вы згадваеце і беднасць насельніцтва як адзін з слупоў гэта наркагандлю. Ці можа маё пытанне будзе наіўнае, але ўсё-такі ці можа мексіканская ўлада разлічваць і тут на дапамогу ЗША замест грозьбаў тарыфамі новымі, замест грозьбаў там змяніць нават рэжым, дапамогай у нейкіх гуманітарных, у сацыяльных праграмах, каб развязаць адразу дзве праблемы – і наркагандлю, і нелегальных мігрантаў, каб іх стала менш на мексіканска-амерыканскай мяжы. Альбо гэта ўсё-такі праблема, з якой Мексіцы давядзецца змагацца самастойна. Моя практыка назірання за вось такімі метадамі кшталту развіцця сацыяльных праграмаў, прычым тут жа патрэбны вельмі маштабныя сацыяльныя праграмы, бо насельніцтва ў Мексікі вялікае, і зноўку дзеля таго, каб адцягнуць іх ад вось гэта мёдам памазанага наркабізнесу, будзе даволі складана. Там трэба ўбухваць гіганцкія сумы. І зразумела, што, скажем, тым жа амерыканцам можа прасцей накіраваць свае ўзброеныя сілы, каб, скажем так, разграміць гэтыя картэлі. Але гэта таксама кепска, бо картэлі разгроміш, а рэнамэ ўжо не выправіш. Амерыканцы
яшчэ больш упадуць у вачах мексіканцаў, яшчэ больш вырастуць у вачах мексіканцаў наркакартэлі, вось гэтыя бароны, яны перайдуць у лік святых і пакутнікаў, калі яны будуць гінуць ад рук амерыканцаў. І гэта ўтворыць добрую хлебу для далейшага росквіту наркатрафіку, тым больш, што ўсё ж такі так ці іначай, і рана ці позна, ну, просто аборуцца самі амерыканцы, що куды ідуць нашы падаткі. Чаму вы на іх утрымліваеце вось гэтых мексіканцаў? Таму зноўку і для Мексікі, і для ўсіх астатніх краінаў, у тым ліку для Беларусі, у першую чаргу задача гэта ўтварыць такую эканамічную сістэму, якая дазваляе людзям працаваць і зарабляць. Іначай будзе беднасць, і даўно заўважана. Вось, дарэчы, сёння чарговая гадавіна доўгай тэлеграмы Джорджа Кеннана 46-го году, калі ён папярэджваў Амерыку і заходні свет ад той пагрозы, якую уяўляе сабой Савецкі Саюз. І ён там пісаў, адна з асноўных зброяў СССР – гэта беднасць. Вось дзе беднасць, там адразу заводзіцца зло. І вось гэта той аб'ект, з якім варта змагацца ў першую чаргу. Пераможам, дадзім рады гэтаму аб'екту, тады будзе куды прасцей даць рады іншым праблемам, у тым ліку і наркатрафіку. Ён нікуды не падзенецца. Але галоўная задача – гэта знізіць ягоныя маштабы. І гэта, ну, вось, ёсць такія прапановы, я думаю, яны эфектыўны, прапанаваць людзям, якіх усё роўна цягне на гэта, яны ўсё роўна будуць такія людзі, прапанаваць нейкія больш лёгкія варыянты, кшталту марыхуаны, вось тое, што завецца легалайз. Гэта, ну, па статыстыцы, вось я глядзеў, правда, не за апошнія гады, я раней глядзеў, і даволі неблагая статыстыка атрымлівалася у тых краінах, якія прайшлі праз легалізацыю лёгкіх наркотыкаў. Гэта станоўча паўплывала на сітуацыю, хоць зноўку я згодзін, што тут патрэбны яшчэ новыя даследаванні, і зноўку я разумею, што далёка не ўсе грамадствы, у тым ліку і беларускае грамадства, гатовыя да прыняцця вось гэтай легалізацыі. Так што тут яшчэ працаваць і працаваць. Спадар Евгений, давайте цяпер перанесемся ў Іран. Гэта тыя падзеі, за якімі сочаць і ў Менску, і сочаць у Злучаных Штатах, і ў суботу ўзнавіліся пратэсты, гэтым разам студэнцкія. На ваш погляд, наколькі яны маюць нейкую перспектыву, і колькі яшчэ, ну, людзі ў Іране, пратэстоўцы могуць чакаць гэтай дапамогі, абяцанай дапамогі з боку Злучаных Штатаў? Но тут зноўку, тое, што пратэсты ў Іране адновяцца, гэта было відавочным, бо жорсткае задушэнне пратэстаў у студзені – гэта не проста не вырашэнне праблемы, гэта, наадварот, паглыбленне праблемы. Вось іранскаму грамадству яшчэ раз было указана, што іхняе існаванне несумяшчальнае з існаваннем рэжыма аятолаў. Таму вось, ну, мы ж зноўку там, у тым ліку суадносячы з сітуацыяй у нашай краіне, былі ўпэўненымі, што ўсё там, іранцы надоўга сышлі з вуліцаў, адышлі ад пратэстаў, бо дзесяткі тысячаў загінулых, там, па сціплых падліках 12 тысячаў. Некаторыя налічваюць 36, некаторыя называюць больш вялікія лічбы загінулых. І, падаецца, ну, гэта мусіла выклікаць страх у людзей. Но не, ўсё ж такі тая сітуацыя, у якой яны вымушаны цяпер існаваць, яна гэты страх так пераважвае. І ось у суботу выйшлі студэнты універсітэтаў, бо як бы тое не было, вось кажуць, што пакаленне Z, вось гэта яны, гэта маладыя людзі, яны з новымі пратэстамі выходзяць. Насамрэч заўжды, ва ўсёй эпохі, студэнцтва – гэта адна з такіх рухаючых сілаў пратэстаў. Прыгадаем хаця б 68 год у Еўропе. І не толькі ў Еўропе, дарэчы, у Мексіцы таксама. І вось гэтыя людзі, адзінае што, яны прапанавалі новы від пратэстаў, тое, што цяпер пачынае называцца танцы на магілах. Пратэст жа, які аднавіўся ў суботу, звязаны з саракавінамі па тых, хто загінуў у студзені. Там, канешне, людзі гінулі цягам некалькіх дзён, вось асабліва шмат гэта 8-9 студзеня,
Але вядомым зрабілася 13 студзеня пра гэтыя масавыя ахвяры. Таму вось пра 40 дзён пасля 13 студзеня вырашылі адзначыць вось гэтую дату. І гэта зноўку паказвае, што людзі вось яны вынаходзяць новыя формы пратэсту, можа, не праз інтэлектуальную працу, а так склалася вось натуральна. Яны прыйшлі памінуць загінулых таварышаў і нават незнаёмых для сябе людзей, і там вось побач з гэтымі магіламі праз, у тым ліку, ініцыятыву родзічаў, праз ініцыятыву сяброў, знаёмых, пачынаюць гучаць палітычныя лозунгі, пачынаюць гучаць заклікі да пратэстаў, пачынаюць гучаць пагрозы і праклёны ў бок рэжыму аятолаў, і такім чынам вось пратэст аднаўляецца. Пакуль немагчыма казаць, колькі пратрывае вось гэты этап пратэстаў. Но калі ён не прывядзе да нейкіх пераменаў, пратэсты будуць і далей. І вось цяпер наконт тых абяцанняў, якія даваў Трамп, і мы памятаем не толькі абяцанні, а ён літаральна вось падштурхоўваў іранцаў да выхаду на вуліцы і казаў, што дапамога ідзе, але ў выніку гэтай дапамогі яны не дачакаліся, і Трамп пераключыўся, вось, як у нас модна казаць, на трэк перамоваў, так? Трэк дыялогу з гэтым рэжымам, а трэк, як вангую ў нашым выпадку, апынуўся не надта эфектыўным. Учора Трамп, правда, не сам праз Рубіо, наколькі я памятаю, гэта агучыў, Трамп казаў, што ён здзіўлены, чаму рэжым іранскі не ідзе на здзелку з ім. Ён жа такі страшны, ён нагнаў у рэгіён персідскай затокі і сярэдняга ўсходу вялікія сілы. Вось другі дзень уже паведамляюць проста пра зграі гэтых знішчальнікаў, паветраных танкераў, самалётаў-выведнікаў і гэтак далей, якія сцягнуты да Ірану. Власна кажучы, тут любы суньцзы бы казаў, сабраў войска, ідзе на вайну.